Беларускай міліцыі исполняется 100 год. На пярэдадні свята супрацоўнікі праваахоўных органаў Магілёўскай вобласці аддалі даніну памяці на святым для іх месцы. Каля помніка батальёну капітана Владимирова у вёсцы Гаі. Падзеі з 12 па 18 ліпеня 41-го добра ведаюць прысутныя. 250 байцоў батальёна міліцыі капітана Уладзімірава баранілі рубеж на подступах да Магілёва, каб не пусціць ворага па маскоўскім накірунку. Жывых засталіся толькі 19. Дакладнага афіцыйнага пацверджанага спісу батальёна міліцыі Уладзімірава дагэтуль так і няма. Апошнія гады праваахоўнікі працавалі па пошуку імёнаў. Так нарадзілася алея. Тут 17 прозвішчаў тых, хто загінуў менавіта на гэтым месцы. Фотаздымкі на чорных мармуровых стэлах не ўсюль. Гэта ўсё, што ўдалося знайсці. З усіх толькі магчымых крыніц. Архівы, інфармацыя краязнаўцаў, мясцовых жыхароў. Праца па ўстанаўленні поўнага спісу байцоў працягваецца. Але памяці абавязкова папоўніцца новымі імёнамі дзеля захавання памяці. Еще подключали и сотрудников уголовного розыска, как МВД, так и нашего управления уголовного розыска, то есть используя их возможности, чтобы быстрее получить информацию в отношении конкретных лиц, где-то по делам, еще тут. Но, к сожалению, до сего дня списка батальона Владимирова в полном составе не имеется.